Ты, Иисус Христе, один наш Збавитель, Ты Сын Отца, Ты хвалы Его отбиток, життя и правда и шлях до Отца, Ты один, и только у Тебе выбавление. Христу вход отчините, и Он близко чекає наш Пан. Войди, хвали Володару, приди володарство Твое. Войди, хвалы Володару, приди володарство Твое. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на вечорові Харисти. Спочатку Святої Мши представимо доброму Богу наші інтенції і просьби, з якими сьогодні приходимо до Його. Я буду молитися подчас гэтай найсвятейшей ахвяры за померлого Генриха Вінцеловича у 30-й день після його смерті, просячи доброго Бога, каб пробачив усі його грехи і ввел його у володарство небесне. А тепер, аби годно пережити гэту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуйся над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь светло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхняй веры, да імкнуться до того, до чого Ти їх покликав. Праз Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Исаии. Слухайте слово Пана, праводары содомские. Почуй закон Бога нашего, народ Гаморы. Навошта мне шматлікія ахвяры ваши, кажа Пан. Я сыты усе спаленнями бараноў и туком откормленных жывёл. Я не хочу крывіць цялят, ягнят и козлоў. Калі з'яўляецеся перад маім абліччам, хто просіць гэтага ад вас, каб вы тапталі мае панадворкі? Не прыносьце больш марных ахвяраў.
каджэнне выклікае ў мяне агіду. Святаў маладзіка, шабату і склікання сходаў я не магу знесці, беззаконня і святкавання. Мая душа ўзненавідзела вашыя святы маладзіка і ўрачыстасці вашы. Яны сталі для мяне цяжарам, і мне іх цяжка зносіць. Калі ўзносіце рукі свае, я закрываю ад вас свае вочы. І калі вы будзеце множыць малітвы свае, я слухаць не буду, бо вашы рукі поўныя крыві. Абмыйцеся, будьце чыстымі, аддаліце ад вачэй маіх дрэнныя ўчынкі вашыя. Перастаньце чыніць зло, навучыцеся рабіць дабро. Шукайце правасуддзя, дапамагайце прыгнечанаму, абараняйце сірату, заступайцеся за ўдаву. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Не буду дакараць цябе за твае ахвяры, твае ўсе спаленні заўжды перада мною. Не прыму вала з твайго дому, ні козлоў з тваіх загонаў. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Нашто пералічваеш мае наказы і ў вуснах носіш мой запавет, а сам ненавідзіш настаўленне і словы мае кідаеш за сабою. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Ты гэта рабіў, а я маўчаў. Ты думаў, што я падобны да цябе. Хто прыносіць ахвяру падзякі, той мяне шануе. І таму, хто беззаганны ў паводзінах, я пакажу Божае збаўленне. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вамі. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, але меч. Бо я прийшов поставити чоловіка супроть батьки ягонага, і дочку супроть маті яє, і невестку супроть свекриві своєї, і будуть ворогами в чоловіку хатні ягоные. Хто любить батьку ці маті больш, чим мяне, не варты мяне. Хто любить сына ці дочку больш, чим мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае.
Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, ім'я пророка, узнагароду пророка отримає. Хто приймає справедливого у ім'я справедливого, узнагароду справедливого отримає. І хто напоїть одного з малих гэтых толькі кубкам холодної води у ім'я вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. Калі закончыў Езус настаўляць 12 вучняў сваіх, перайшоў адтуль вучыць і прапаведваць у іхніх гарадах. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Прысядьце на хвілінку. Умілаваныя ў Христе Пану, дарагія браты і сёстры, дзіўна сённяшняе Евангелие. Не ведаю, як вам, але паглядзіце. Езус сёння нам кажа: «Не думайце, што я прыйшоў прынесці мір на зямлю. Не мір прыйшоў я прынесці, але меч. І будуць паклучаныя дзеці з бацькамі, свекрына з нявесткай». Ці гэта той самы Езус, які нас вучыць увесь час: любіце, прабачайце, дапамагайце. Езус заўсёды нас вучыць нешта добраму, таму што прыемна чалавеку. А тут кажа: меч прынёс я вам. Не кажа ён нам супакой. Што з'яўляецца гэтым мячом? Напэўна, людзі, можа, не зразумелі, тыя людзі, якія чулі Пана Езуса, і, напэўна, они адразу сімвалічна падумалі аб тым, што гэты меч – это сапраўды меч. Так, бо заўсёды меч асэнсаваўся заўсёды людзям з войнамі, з голадам. Але тут Езус кажа пра іншы меч. Меч Слова Божага. Гэта Слова Божае, якое Езус прыносіць людзям. І сапраўды так. На жаль, але ў хатах, у дамах людзі таксама пра Слова Божае пачынаюцца дзяліцца. Не ведаю, можа, хтось з вас перажывае ўжо цяпер гэты момант, калі дзіця кажа сваім бацькам, што не, я хадзіць да касцёла не буду. Не патрэбна мне гэта вера, не патрэбны мне касцёл. Я не веру ў гэтую всю магію вашу. І вось гэта раздзяленне пачынаецца. Маці, якая верыць, бацька, які верыць, які таксама прыносіць гэта Слова Божае дадому. Кажа: дзетачка, павер, мы верым, мы ходзім да касцёла, Бог ёсць. Ён зменіць тваё жыццё. І вось гэта слово пачынаецца дзяліцца на веру і неверу. І вось гэты меч прыходзіць, які можа падзяліць сям'ю, які могуць нават зрабіць так, што людзі пачнуць праследаваць адзін аднаго, падзе гэты разлом. Праз тое, што чалавек проста верыць у Пана Бога. Далей Езус кажа нам аб узнагародах, што чалавек, які любіць больш бацьку, любіць больш дзяцей, любіць больш дачку, сына, ён не варты мяне. Гэта не азначае, што Бог нас вучыць аб тым, чтобы мы павінны цяпер не любіць сваіх бацькоў, не любіць сваіх дзяцей ці ўнукаў. Не, не пра тое кажа Езус. Перш за ўсё, Езус сёння кажа нам о прыярытэтах. Якія прыярытэты я стаўлю ў сваім жыцці? Вось вы сёння таксама можаце сабе задаць канкрэтнае пытанне. Хто для мяне Бог? Вось я прыходжу сюды да касцёла, можа, штодня, штонядзелю. Але вось канкрэтна задайце сабе самі ў сваёй галаве гэта пытанне. Але так сапраўды, хто для мяне Пан Бог? Ці ён стаіць у маім жыцці на першым месцы? Святы Аўгусцін калісьці сказаў: калі Бог будзе на першым месцы, то ўсё будзе на сваім месцы. Бо калі мы ставім Бога на першае месца, мы даем яму аўтарытэт і пачынаем давяраць яму. Бо чаму Пан Езус кажа, што дзеці больш дастойныя таго, каб увайсці ў валадарства нябеснае? Бо дзеці давяраюць сваім бацькам, яны не пытаюцца іх, они даюць сваю ручку, і бацька бярэ і вядзе, і дзіця давярае, бо ведае, што з бацька будзе лепш. Таксама і тутай. Тут таксама Христос нам аб тым кажа: калі ты паставіш Бога на першае месца ў сваім жыцці, гэта значыць, што ты яму давяраеш, даеш сваю руку і ідзеш разам з ім праз усё сваё жыццё. Нават калі ты спатыкнешся, нават калі ты ўпадзеш у сваіх грахах, Бог цябе падыміць, Ён цябе дапаможа.
Толькі ты павінен сабе сам адказаць, хто ён для мяне, і ці стаўлю я Бога на першае месца. І апошняе, што вельмі важна сказаць, хто не бярэ крыжа свайго, а не ідзе за мною, той не варты мяне. І вось крыжы, якія мы атрымліваем штодня, гэта вельмі важная рэч. Дарагія браты і сёстры, мы павінны браць штодня свой крыж. У кожнага свой. Кожны змагаецца па-свойму. Гэта крыж можа быць тое, што маці, якая ўстае па начах і апекуецца сваім хворым дзіцяткай. Ці крыж, калі хтосьці ў сям'і п'е, альбо мае іншую залежнасць. Гэта штодзённы крыж, з якім чалавек стае кожны дзень. Тут вельмі важна таксама падкрэсліць, ці запрашаю таксама я Хрыста, каб Ён дапамог мне несці крыж. Калі я сам буду несці крыж, то далёка я не пайду, на жаль. Толькі калі я запрашу Хрыста, каб Ён узяў разам са мной гэты крыж і дапамог мне яго несці, тады будзе лягчэй. Напэўна, гэта не будзе рабіцца як магія. Я памадлюся і ўсё, і крыж мой знікае. Не. Калі я іду разам з Хрыстом, калі Ён мне дапамагае яго несці, будзе льжэй. Аж пры канцы даведаюся, што Бог можа змяніць і гэтага чалавека. Пра штодзённыя крыжы, якія Ён бярэ штодня. Таму, дарагія браты і сёстры, атрымліваем узнагароды ад Хрыста, бярем свае крыжы штодня і заўсёды памятайце аб тым, якія прыярытэты я стаўлю ў сваім жыцці, хто для мяне найгалоўнейшы, матэрыяльныя рэчы ці сам Пан Бог. Амен. Сабраныя ў імя Езуса, просім Отца Нябеснага, каб Ён дапамог нам ісці за святлом Евангелія. Молімся за святы касцёл, каб Ён вучыў вернікаў браць і несці крыж разам з Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не прымае навуку Евангелія, каб яны перамяніліся і ішлі Божым шляхам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вернікаў, якія рупліва дапамагаюць касцёлу, каб яны атрымалі Божую ўзнагароду. Цябе просім. Молімся за памерлых. На асаблівы спосаб памолімся сёння за памерлага Генрыха Вінцэловіча ў 30-й дзень пасля яго смерці, каб ён атрымаў вечны супакой у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных, каб мы не баяліся страціць усё дзеля Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа Ойча, прымаючы братоў імя Езуса, мы прымаем Цябе, зрабі нас руплівымі ў служэнні Твайму касцёлу, праз Хрыста, Пана нашага. Серцям покорним з места святого наши молитвы взносим до Бога с любовью щирой, душой удячной перед Христовой, ах, верой збавчой. Веру живую вли, Боже, в сердце, Духа Святого дай Твоим детям, край нашей семьи дары спокоем, каб зберегли мы все, что святое. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог Бог прийме ахвяри з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Милосердний Боже, глянь ласкаво на дари Своєго костьола, перемяни їх у духовне по силах для Твоїх вірних, каб приймаючи Його, яни узрастали у святості, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, За Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа,
Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста, Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля, полныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобой и служить Табе, покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по усім свете, удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай про слугу Твоєго Генриха, якого Ти покликав до себе з гэтага свету. Дозволь йому, який став праз хрост подобним у смерті до Твоєго Сина, так само удельничать у Його воскресенні. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто у Твоєї ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь йому бачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Табе, каб з імі ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего Штоденного
дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас сяго злога, да ласкаво супакой дні наши, да памажы нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны сялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыцця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей адрыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на веки вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увошел до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. На веки вечные, амин, на веки вечные, амин. Молимся. Умацаваныя Твоими дарами просим Тебе, Божа, каб, дзякуючы удзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення
Праз Христа Пана нашого. Амин. Дякую, великі, дорогі брати і сестри, за дар супольної молитви на сьогоднішній вечір. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Володар небесный, Ты свету збавление, покируй нас грешных, каб жили сумленно. Ты кируй, Езу нас, володар, збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Ты кируй, Езу нас, володар, збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен.
Святий Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.